Шэры, холодны і вільготны Петербург. Сюды браты Каліноўскія пераязджаюць з Масквы ў ліпені 1856 года. І гэты пераезд нарабіў вельмі шмат чутак. Нібыта брата Віктара выключылі за распаўсюд забароненых кніг, альбо нібыта ён чужую віну ўзяў на сябе, ці таксама нібыта ён быў вінаваты ў арганізацыі студэнцкіх беспарадкаў. Усе гэтыя чуткі-плёткі пазней перанясуць і на Кастуся. Насамрэч, Віктар атрымаў прапанову працаваць пры зборы матэрыялу ў археалагічнай камісіі пры музеі старажытнасцей. Запрасіў яго Адам Кіркор, які надаваў вялікую ўвагу вывучэнню славянскіх народаў, асабліва беларусаў. Звяртаўся да ўладаў, каб беларуская была мовай навучання ў школах. Гэта пад яго ўплывам з'явіўся беларускі буквар. Браты Каліноўскія пасяляюцца ў Петербурзе, на Выбаргскім баку, на другой госпітальнай вуліцы ў доме Маслава. Сёння гэта вуліца Астраханская. На той момант тут месціліся два буйныя цукровыя заводы. Таксама Самсоніўскі мост праз Няву не самае лепшае месца для жыцця. У сваёй кнізе «Кастусь Каліноўскі. Асоба і легенда» гісторык Васіль Герасімчык піша: «Пакуль старэйшы брат вышукваў гістарычныя дакументы ў публічнай бібліятэцы, паралельна наладжваючы сувязі з рэвалюцыйнымі гурткамі, Канстанцін 1 жніўня падаў прашэнне на імя выконваючага абавязкі рэктара Петербургскага універсітэта, вось гэтага самага, вядомага фізіка Эмілія Хрысціянавіча Ленца, аб дапушчэнні да прыёмных экзаменаў». Кастусь Каліноўскі паспяхова здае іспыты і ўжо 15 кастрычніка 1856 года робіцца студэнтам Петербургскага універсітэта. Тут пачынаецца глыбокае знаёмства з гісторыяй, правам, філасофіяй, палітэканоміяй, псіхалогіяй, логікай ды іншымі дысцыплінамі. Універсітэцкая набярэжная, а на ёй Петербургскі універсітэт, месца фармавання каліноўскага дэмакрата, актыўнага абаронцы сялянскай незалежнасці ды ўдзельніка шматлікіх сходаў. Брат Віктар працуе ў бібліятэцы, збірае звесткі па гісторыі Рэчы Паспалітай у агульнай чытальнай зале. Алфавітная кніга чытачоў утрымлівае звесткі пра месца жыхарства. Неўскі праспект, дом Красільнікава. Імператорская публічная бібліятэка. Сёння гэта расійская нацыянальная бібліятэка імя Салтыкова-Шчадрына, якая месціцца на перакрыжаванні вуліц Садовай і Неўскага праспекту. Менавіта ў гэтым месцы і займаўся навуковай дзейнасцю Віктар Каліноўскі. Ён зарабляе на жыццё навуковай працай, Кастусь – рэпетытарствам. Віктар стаў сапраўднай энцыклапедыяй па гісторыі Рэчы Паспалітай і Вялікага княства Літоўскага. Фармуе бібліятэку ажно на 230 адзінак. Да бібліятэчнай дзейнасці прыцягвае і Кастуся, які завяршае дысертацыю. У Петербурзе гэтага часу з'яўляюцца шматлікія студэнцкія таварыствы. Гэта час дзейнасці Дабралюбава і Чарнышэўскага. Браты Каліноўскія актыўныя ўдзельнікі. Кастусь уваходзіць у зямляцтва студэнтаў агул. Абіраецца бібліятэкарам. Як кажа гісторык Герасімчык, фактычна кіраўніком. Паўстае таемнае кола серакоўскага Дамброўскага. У яго трапляе брат Віктар, а праз яго і Кастусь. Петербург – месца навучання і актыўнасці. Тут наладжваюцца кантакты, завязваюцца сяброўствы і будуюцца рэвалюцыйныя сувязі, важныя для дзейнасці гарадзенскай арганізацыі ўжо пазней. Петербург – гэта таксама месца вялікіх мараў пра аднаўленне Рэчы Паспалітай, мараў пра паўстанне. Аднак не стае сродкаў на ўтрыманне. Іх пошук перашкаджае навучанню. Усё гэта цягне цяжкія побытавыя умовы, псіхалагічныя праблемы. Каліноўскі падае прашэнне за прашэннем у фінансавай дапамозе. У Кастуся нават пачынаюцца прыступы эпілепсіі.
На атрыманыя сродкі Кастусь Каліноўскі, як і ягоны брат, здымае кватэру на Неўскім праспекце 21 у доме купца Красільнікава. Цяпер гэта дом Мертэнса, які паўстаў ужо ў 20-м стагоддзі. А побач, як і ў тыя часы, строганаўскі палац архітэктарства Растрэлія. 21 студзеня 1861 года Каліноўскаму удаецца абараніць дысертацыю і атрымаць ступень кандыдата навук. 19 ж лютага Александр II адмяняе прыгоннае права, аднак гэта быў падманлівы аптымізм. У часе актыўнай падрыхтоўкі да паўстання Кастусь Каліноўскі прыязджаў у Пецярбург. На пачатку 1863 года ён спыняўся і жыў на вуліцы Вялікай Пасадскай, дом нумар 16. Вось гэты цагляны будынак, дзе цяпер офісны цэнтр. Тады Кастусь займаўся упарадкаваннем папераў брата і менавіта адсюль з гэтага месца канчаткова пакідае Пецярбург і едзе ў Вільню.